Якія рэпрэсіі зведваюць родныя палітвязні ў Беларусі, як караюць за дапамогу сваім родным за кратамі і як робяць жыццё невыносным. Сёння ў нашым эфіры маці былой палізняволенай Вольгі Класкоўскай Людміла Класкоўская, якая была вымушаная эвакуавацца з Беларусі. Добрый день, гэта Пік Свабоды, з вами Ганна Соусі, на відэасувязі са Швайцарыяй Людміла Класкоўская, маці былой палізняволенай журналісткі Вольгі Класкоўскай, якую сёлета ў студзені затрымліваў КДБ падчас масавага рэйду супраць сваякоў палітвязняў. Добрый дзень, Людміла. Прывітанне, шановныя. Вельмі рада вас чуць і бачыць. Ну, цяпер вы ў бяспецы, усміхаецеся, а ў вольнай краіне, цяпер вы разам з дачкой. Давайте пагаворым про тое, як жывуць, як выжываюць у Беларусі родныя палітвязняў, родныя былых палітвязняў. Але першае маё пытанне, як вам цяпер на свабодзе? Чаго перасталі баяцца? Ну, на свабодзе цудоўна. Я ў цудоўнай краіне зараз, разам са сваёй дочкай. У нас усё складваецца вельмі добра. Галоўна, мы побач. Захапляюся мясцовымі жыхарамі, мясцовымі мясцінамі. Швейцарыя вельмі прыгожая краіна, незвычайна прыгожая. Я раней тут ніколі не была. Ну, открываю для себя эту краіну. Здзіўляе тое, што вельмі прыветлівыя людзі, вітаюцца нават незнаёмыя, на што я таксама вельмі здзіўлена. Ну, пачуваюся я, зразумела, тут куды спакойней і лепей, чым на Беларусі. Калі коротка, калі гэта такія першыя ў мяне такія эмоцыі. Ну, от першым, чым мы вернемся ў тое, што было ў Беларусі, я папрашу мою калегу Глафіру Жук расказаць пра пераслед родных палізняволеных. Масавы рэйд сілавікоў па кватэрах тых, хто дапамагаў сем'ям палізняволеных прадуктовымі наборамі, адбыўся ў Беларусі 23 студзеня. Прыкладна на 30 чалавек завялі крымінальныя справы за ўдзел у ініцыятыве I Need Help By. Апошнія тыдні праходзяць суды над затрыманымі ў студзені. На людзей завялі крымінальныя справы за садзейнічанне экстрэмісцкай дзейнасці. Паводле гэтага артыкулу затрыманым пагражае да 7 гадоў калоніі. Так, пасля студзеньскага рэйду ў гэтай справе ўжо асудзілі 5 чалавек. У верасні за салідарнасць з палітвязнямі ў Беларусі судзяць сама меней 16 жанчын. Праваабаронцы паведамляюць, што на гэты момант каля 30 чалавек утрымліваюць пад вартай у СІЗА. Амаль усе жанчыны, большасць з якіх ва ўзросце старэйшым за 50 гадоў. Паводле звестак праваабаронцаў, сама меней 126 чалавек падпалі пад судовы адміністрацыйны пераслед за выкарыстанне замежнай дапамогі для ажыццяўлення так званай экстрэмісцкай дзейнасці з лютага 24 году па ўсёй Беларусі. Гэтага адміністрацыйнага артыкулу раней у Беларусі не выкарыстоўвалі. Гэта новая рэпрэсіўная практыка супраць сем'яў палітвязняў. Людмила, расскажите, что адбывалася з вами ў студзені 24 году, калі вас затрымліваў КДБ? Ну, тое, што са мной адбылося, гэта, я скажу шчыра, гэта для мяне не было нечаканасцю. Можа, гэта прагучыць неяк нечакана, але я рыхтавалася да гэтага. Справа ў тым, што ўжо з'явілася інфармацыя да гэтага часу, што пайшлі першыя арышты, што затрымліваюць маці іншых сваякоў палізняволеных, экс-палізняволеных, якім аказвалася дапамога. І я разумела, што мой арышт – гэта толькі справа часу. Таму ўнутрыне я была падрыхтавана да гэтага. А як яны прыйшлі? Як яны прыйшлі да вас? Што адбывалася? Справа ў тым, што да гэтага часу я ўжо не жыла на сваёй кватэры, бо замучылі гэтыя рэйды сілавікоў у пошуках Вольгі, у пошуках мяне, ператрусы. І я прыняла рашэнне з'ехаць з кватэры. Я пражывала ў знаёмых, сяброў, нават знікла зусім з радараў, паехала ў вельмі далёкую вёску глухую, дзе не было нават інтэрнэта. Але калі я прыехала ў Мінск па сваіх справах, то раздаўся тэлефонны званок. Я схапіла слухаўку, хоць я давала сабе зарок, ужо ніколі не хапаць, калі не бачыш, які нумар. Выбачаюся. І прагучаў голас: гэта міліцыя, вы не жывеце дома, мы павінны з вамі паразмаўляць, удакладніць ваш адрес.
Ну, я сказала, что я хварэю, что не смогу, давайте откладем трохи визит. Але настолько был он назойлив, этот человек, настолько он меня вытягивал, что я вымушена была сгодиться. Я домовилась с ними сустрэцца каля одного со станции метро. Вот когда я туда пришла, стала чакаць, то одразу зауважила двох специфічних мужчин, скажімо так, які виходили з метро. Ну, я одразу згадалася, що це мою душу. Ось. Яны підійшли до мене самі, так само показали посвідчення. Один був сапраўдой з міліції, а другий був з КДБ. Пропонували пройти в машину. Я відмовила, сказала, що я вельми дрянно себе відчуваю, у мене температура. Ми повинні вас допросить. Яны повели меня в машину, посадили и одразу забрали телефон и одразу сказали, что вы затриманы по харчовим передачам, які вам вислали дажце з допомогою екстремістських організацій, і фонду, які вам оказували матеріальну і фінансову допомогу. Ось. Давайте вспоминайте, хто вам і що вам оплачував. Це вельми для вас важно. Ну, я на початку, я скажу щиро, я розгубилася. Але пізніше пройшло кілька хвилин, і я зібралася з думками і кажу сама собі: Людмила, соберися, ти повинна вийти відсюди живою і повинна нічого не сказати лишнього. Пам'ятаю, як один з наших правооборонців, коли Ольгу затримали, і був у мене допит, і він сказав мені: Людмила, пам'ятай завжди, що перед тобою вороги, і нічого лишнього говорити не треба. Думай, думай, думай. Ти повинна думати, найпершим говорити. Ну, так почалася наша розмова. І я сказала, що я ніяких фондів, навіть назв таких не ведаю, що я вельми дренно технічно розбираюсь у сродках масової комунікації, у приватності, комп'ютерах. И я живу особно, допомоги мне никто не оказывал. Я все выплачивала и платила за свои гроши, за свою пенсию. Вот. Ну, сказала, поговорим позднее. Привезли меня в управление КДП Минской области, міліціянт хутка зник, а ось КДБшник застався і почав допит. От. І він задавав такі питання пастки, як би мовити, ось, спробував мене спровокувати, щоб я рознервничалася, щоб я сказала нечто лишнє. Ну, а я скажу, може, зараз смішну річ, але яна річ це вельми така, яка мене виратовує. Я скрутила просто дулю у кишені і сказала: ось вам, а не відкази, ось, ви мене так голими руками просто не візьмете. Ну, на все питання я відказувала, зрозуміла, витиевато, казала, что это все сродки моих свояков в Ользі-на-Габацькій. І тоді він задав питання таке, каже: а американські карточки у вас по доставці зафіксували, що там оплачувалися? Я сказала: ну, а что, у меня шмат сябров и в Америке, и в Европе. И что это дивно? Люди разъехались по всему белому свету. И не дивно, что сябры отгукнулись. Після того, як ми погутарили, він мені пропонував, щоб я подумала ще ліпій, і сказав, що ми ще побачимося завтра, післязавтра. У нас є всі дані, що ви маєте дочинення до фінансування екстремістської діяльності. І показав мені постанову прокурора. Ось, тут жартів нема, сказав ніяких, розмова серйозна. Прокуратура Мінської області відкрила кримінальну справу. Я так, він не дав мені в руки читати, я тільки на столі зауважила. Відкрила кримінальну справу у зв'язку з екстремістською діяльністю і отримання допомоги від екстремістських організацій.
У тым ліку там написано было, вінаватай можа праходзіць і грамадзянка Класкоўская Людмила Владимировна, якая атрымала перадачы і фінансаванне ад экстрэмісцкіх арганізацый. Пастанова, допыт, затрыманне, допыт і ператрус у кватэры. На гэтым першая частка размовы закончылася. Спадарня Людмила, я хацела яшчэ адну рэч удакладніць, перш чым мы пяройдзем да таго, што адбывалася. Выглядае, што вы ў сваёй краіне, у сваёй кватэры працяглы час мусілі хавацца, жыць у падполлі, таму што ўвесь час прыходзілі сілавікі па справе дачкі, якая ўжо там больш за год з'ехала. Так? Колькі часу вы вымушаны былі хавацца? Год, роўна год. Роўна год, слухайце. Гэта вельмі цяжка, канешне. Але і жыць у кватэры было невыносна, бо грукаліся ў дзверы, можа, я тады пазней распавядаю, і дзень, і ўночы, і раніца, калі хацелі. Яны хадзілі ўжо да мяне да сябе домой. Яна ж з'ехала, было вядома, дзе яна знаходзіцца, што яны шукалі, што яны ёй перадавалі? Пытанне было адно і тое ж, з парогам, пачынаючы, дзе ваша дачка? Я кажу, першыя дні я спакойна адказвала. Я адказвала за мяжой. У якой канкрэтна краіне? Я кажу, пакуль не ведаю, чакаю тэлефанавання, прыязджаюць наступны раз. Ольга прыехала, як яна прыехала, і чаго яна паедзе? Я трэці раз прыязджаюць. У якой краіне? І як яна ўвогуле туды дабралася? Як яна дабралася? Людзі дабіраюцца да Афрыкі, да Амерыкі, а да Еўропы яна, конечно, дабярэцца. Маршрут вядомы, усе это ведаюць, як людзі на самалётах дабіраюцца. Жыццё стало невыносным, здароўе пачало падводзіць, ціск вельмі вялікі. Потым пазней трохі перенесла аперацыю, і я прыняла рашэнне, што з этой хаты павінна з'ехаць просто. Пасля таго, як скончыўся допыт у КДБ, пра які вы расказвалі, вы казалі, што это быў толькі пачатак. Што было далей? На другі дзень, не, праз 2 дні. Я зноў паехала, папрасілі прыехаць. Я прыехала, ён мне сказаў аб тым, што крымінальная справа ўзбуджана супраць гэтых экстрэмісцкіх арганізацый, і я мушу чакаць позаў у суд. Мы так пагутарылі, так вы ўспомнілі, хто вам аплачвае? Сваякі, родныя, ёсць у мяне стары, вельмі добры знаёмы ў Амерыцы, сын у мяне ў Польшы працуе, яны і аплачвалі. Ён так на мяне паглядзеў, а потым так ухмыльнуўся і сказаў, я вас затрымліваю на 15 суток. Я говорю, за што? За рыбу, якую мне сваякі там і сябры дапамагалі з харчаваннем. Ён на мяне так паглядзеў і кажа, я пажартаваў. Вось такія жарты ў нашых сілавікоў, якія, жартуючы, так бы мовіць, чалавека саліднага ўзросту могуць запросто так давесці да інфаркта нават. А калі мы ўжо выходзілі, ён правёў мяне да дзвярэй і кажа, а вы спрытна зрабілі, тэлефон-то вы памянялі, усё пачысцілі? Я кажу, товарищ майор, я не майор, я там старейший лейтенант по краю, я думаю, якая мне розница. Я кажу, усё в этом житті меняется и ломается. Телефон элементарно зламаўся, разбіўся, и зубы у людей ломаются. Я вот зараз до стоматолога хожу, и он кажу, все добре, все невялікі поток, я пайшоў. И я вышла за брамку и пошла. Яшчэ, правда, ён сказал, чакайте позу у суд. И я вернулась до хаты, калі так можна мовіць, до хаты. Я потелефонувала дачцэ, і она кажа, што маці, ты суд не вытрымаеш, не трэба было табе туды хадзіць да іх. Я кажу, што Ольга, для мяне аднолькава, што пайсці ў КДБ, што тэрмінова з'ехаць з краіны, гэта адзін і той жа стрэс. Гэта можа быць адзін і той жа інфаркт. Як будзе ўжо? Тады я пачала сур'ёзна задумвацца пра тое, каб усё ж такі
подумать и съехать. А что стало апошняй кропкай, што вы прынялі это рашэнне з'ехаць? Я разумею, што гэта вельмі складана прыняць рашэнне з'ехаць з краіны, у якой пражылі ўсё жыццё ў невядомасць. Хай да дачкі, што паўплывала на вот тое, што вы сказалі, не, я больш не магу заставацца. Ось вам сказала, што мне як бы я адбаялася сваё, але гэта хутчэй бравада зразумела, бо кожны чалавек, асабліва ўжо калі такі паважаны ўзрост, разумее, што і на прыкладзе дачкі я добра ведаю, што там за кратамі робіцца, і як там і загінулі нашы людзі, і якія яны выходзяць хворыя. Ольга да гэтага часу лечыцца, дзякуй Богу, што трапіла ў такую цудоўную краіну, і тут ёсць магчымасць яе лячэння. Я пабаялась, што проста я фізічна не вытрымаю. Да і перадача мяне не будзе каму насіць. Дачка з'ехала, я засталася адна, і зараз так усё заціснулі гэтае кола вакол гэтай дапамогі, вакол салідарнасці. Я подумала аб тым, што трэба, напэўна, рыхтавацца. Бо не хацелася бы, колькі мне Бог даў, дажываць там свае гады у такім асяродку і залежыць ад настрою, натхнення і плану выканання па палітвязням таварыша майора. Мала таму, што зойдзе ўсё, тым больш я зразумела, што на гэтым справа не закончыцца са мной. І я прыняла такое рашэнне. А наколькі цяжкай і складанай была эвакуацыя? Я разумею, што не все можна расказваць, але тым не менш, як вы это все перанеслі? Ганна, сапраўды, я не магу ўсяго расказаць. Я хочу сказаць толькі адно, што распрацавала план выезду моя дачка Ольга. Вялікі дзякуй за гэта. Яна ўжо мела вопыт такі. І я ўжо ехала добра, ведаючы, што мяне чакае, што мяне можа чакаць, што мне браць з сабой, якія рэчы, што нельга браць. Я не плыла, як іншыя нашы бедныя людзі, моладзь, людзі старэйшага ўзросту на лодках, кудысьці па балотах. Я села і спакойна паехала. Але што мяне... Ехала я 3 дні. Дабіралася розным транспартам праз розныя межы. Самае моцна, што ўразіла, гэта пераезд расійскай мяжы. Як не дзіўна, расійскі памежнік мяне, убачыўшы мой беларускі пашпарт, спыніў мяне і прапанаваў, вывеў з агульнай чаргі, прапанаваў прайсці ў пакой. Я подумала, все, Людмила, приехала, ось будзе Расія, ось будзе твой родны дом. Але ён просто вельмі уважліва перагледзеў усе мои рэчы, папрасіў адкрыць чамадан і наткнуўся на 3 кніжкі. Адна з іх была кніжка Васіля Владимировича Быкова, ось адзін з яго томнікаў, які ёсць у мінскай бібліятэцы застаўся. Ён доўга крыжыў, пералістаў кожную старонку, як быццам я туды нешта паклеіла ці палажыла. А я гавару, гэта ваш Чэхаў, ось, ён перадаў кнігу Чэхаў гартаў. Говорю, напэўна, вы чулі пра яго ў школе, а гэта наш Быкаў, гэта яго проза, но не вершы. Ось, і говорю, гэта як падарунак дачке. Гэта наш народны паэт Беларусі, якім ганарымся усе, хто яго чытаў прозу, ведае і шануе. Ён тады неяк так пакруціў, кінуў галавой, праходзьце. Далей быў такі шлях яшчэ, але ніякіх праблем перасячэння мяжы на уезд у Евросоюз я не мела. Усё было делікатна, ніхто не чапаў ні мае документы, ні мой пашпарт, ні мае рэчы. А ў самалёта ўжо выйшла, стаяла дачка з чырвона-белымі кветкамі. Я зразумела, што гэты шлях я таксама прыйшла. Хоць на здароўю гэта таксама адбілася, зразумела. Вось такім чынам я тут. Ваша дачка Ольга Класкоўская пасля таго, як выйшла з турмы, пасля таго, як з'ехала з Беларусі, займае актыўную грамадзянскую пазіцыю, яна дае шмат інтэрв'ю, яна выходзіць на акцыі пратэсту, яна публічная асоба. Ці ціск на вас быў, напэўна, сігналам да яе, каб яна маўчала, як і ціск, напэўна, на ўсіх іншых родных палізняволеных, былых?
І я хочу сказаць, што менавіта ўсё і гэты ціск, і гэты кантроль, гэта ўсе размовы менавіта і былі направлены на Вольгу. І я ў той час ужо мала каго цікавіла, бо я ў свой час пісала ў 20-е гады, як Ольга сядзела, давала інтэрв'ю, давала каментарі. Тады яшчэ ніхто не быў забаронены, як экстрэмісцкія тыя выданні. І я тады ніхто яшчэ не чапаў нікога. А калі Вольга з'ехала і пачала праяўляць менавіта сваю грамадзянскую пазіцыю, тады ўсё і пачалося. Я ж кажу, яны амаль пасяліліся ў хаце. Добра ведалі, што яна ў Швейцарыі, добра ведалі, што яна робіць. Прыходзілі ўсё. Далей пайшлі хітрыкі. Маўляў, каб яе выцягнуць адтуль, кажуць, што няхай прыязджае, ёй тут нічога не пагражае. Ось мы просто допытаем по той ці іншай справе і захоча будзе тут жыць, захоча поедзе назад. Я говорю, ну хто ж это поедзе назад? Де тут працаваць? Што вы, хлопцы, такое кажаце? Нават на ферму не возьмуць, не тое, што кудысьці. Ось. Тады пайшлі такія хітрыкі ў ход, што тэлефануе неяк афіцер са следчага камітэта Мінскага раёна, кажа, што у адносінах да грамадзяніна Бабра это прозвище такое, узбуджена криминальная справа. Есть информация, что он финансовал, оплачивал послуги адвоката для моей Вольги. Я говорю, что вы от меня хотите? Я могу приехать дать тлумачение. И я кажу, вы ведаете что? Я все оплачивала сама. І грамадзяніна Бобра мы не ведаем, но я ведаю, што ёсць вёска Бобр. Можа, вы з гэтым неяк блытаеце, ці што? Гэта зусім іншае, што вы тут на мяне, маўляў, пляцеце. Ну, і на гэтым скончылася размова. Но звоніць на заўтра і кажа, вы тэлефанавалі дачцэ, каб яна прыехала? Ну, зразумела, перадала ўсе словы і ўсё, што дакладна, што вы сказалі. Што адказала дачка? Дочка мне отказала так. Мама, я тебя почула. Все зразумела. Ну, он сказал по-русски, конечно, ясно ему, кинул слуховку. Ну, таких звонков было шмат, особливо, коли пройшов марафон, ось у підтримку полізняволених, і Ольга була ведуча на этом марафоне, так само почалися незнайомі звонки. Я хапала слухавку, бо в той час я вже мусила звернутися до докторів, треба було підправити трохи здоров'я, бо зовсім себе кепсько стала відчувати. Хапала слухавку і таким ось чином я наривалася на гэтых силовиков. Усё менавіта из-за яе. Ну так яны, конечно, і не дамагліся ні адреса. А вы так паміж сабой з Вольгай, ну, напрыклад, не гаварылі вы, дачка, давай, можа, ты цішэй, ці яна казала маці, ну, ведаеш, можа, мне сапраўды спыніць сваю актыўнасць, так? Не вели вы такія размовы, ці вы вырашылі, ну, в любым разе, нічога мяняць мы не будзем? Ольга, якая амаль з 15 гадоў пачала працаваць у Народную волю, газету, якая зараз не існуе ўжо, рэжым закрыў, і ведаючы актыўнасць у маладым фронце і далей гэтак, мне як маці было няёмка заводзіць гэтыя размовы. І я ведала, што яна інакш не можа, яна будзе гэта рабіць, яна робіць правільную вельмі справу. Чалавек сам прайшоў праз такое пекла, праз такі ад, і як ён можа просто спакойна жыць, існаваць, радавацца чамусьці, калі тысячы людзей яшчэ ў гэтых застенках лукашэнкаўскіх, тысячам людзей патрэбна дапамога, тысячи людей катуюць і катуюць і катуюць. Я не заводила з ёй такія размовы, бо гэта было бессэнсоўна, і тады б я, напэўна, бы здрадзіла не толькі Ользе, але і сабе. Бо я сама да глыбіні душы падтрымліваю тыя ідэі, тыя перакананні, якія нясуць нашы людзі ў турмы, праходзяць праз турмы і даводзяць да ўсяго зараз свету, што робіцца на самай справе ў Беларусі. Як вы думаеце, ці праз вот такія рэпрэсіі, праз такія рэйды, ці атрымалася ў сілавікоў спыніць салідарнасць і дапамогу палітвязням, ці проста яна іншыя формы прыняла, так, ну вот не гэтыя харчовыя дапамогі, якія, ну, некаторы час практыкаваліся? Я думаю, что, конечно, калі говорить шчыра, в любым выпадку рэпрэсіі маюць, накладваюць свой адбітак. Я гэта ведаю па сабе, калі раней я свой час таксама
калі нават і сядзела Ольга, дапамагала як магла, нешта заставалася ад перадач. У нас быў свой адмысловы сайт жаночай калоніі 4. Мы там абменьваліся інфармацыяй, казалі, што можна перадаць, што ў каго ёсць, чаго каму не хапае. Мы дзяліліся паміж сабой. І я сама нейкія грошы выдаткоўвала, там 20 рублёў нават чалавеку. Гэта ўжо было нейкая дапамога жанчыне, напрыклад, якая засталася адна з дзецьмі. Пашлеш 20-ку, табе весялей на душы становіцца. Думаеш, ну хай дзеткі хоць якія прысмакі купяць. Дапамога, яна салідарнасць, рэжым як бы не спрабаваў, ён ее не можа выкараніць цалкам. Яна зайшла глыбоко ўжо ў душы тых людзей, якія гэта рабілі, хочуць рабіць і будуць насуперак усяму. Таму, конечно, адбіваецца рэпрэсія, яны сваю ролю маюць значэнне, але тая салідарнасць, якую паказалі беларусы ў 20-м годзе, яна яе ўжо як не разбіць, як у вершы, не спыніць, не зламаць. Я бачу па тых людзях, якія і мне падтрымлівалі, калі я скіталася год зараз, яны падтрымлівалі мяне, мне дапамагалі. І падчас, калі Ольга сядзела, рызыкуючы нечым сваім, яны вазілі мяне і на машыне, на спатканне ў Гомель, адвозілі перадачы на пошту альбо ў калонію нават. Гэта у людзей гэта ёсць, яго не адняць. Гэта не ўсе, зразумела, людзі, гэта частка найбольш такіх маральных людзей, якія прытрымліваюцца хрысціянскіх прынцыпаў, дапамажы іншаму. Я не кажу пра ўсё насельніцтва, бо ў насельніцтва этого няма. Но гэта тая частка народу, якая сапраўды падзяляе погляды і імкненні тых, хто пакутвае зараз за кратамі. А калі казаць пра другую частку, пра людзей, якія аказвалі на вас, на вашу дачку ціск, якія здзекаваліся, якія вымусілі вас фактычна з'ехаць са сваёй кватэры і жыць у падполі, як вы думаеце, ці сярод іх былі тыя, якія разумелі, што гэта проста амаральна, ці былі вы у этой сістэме, ці сустракаліся вам людзі, якія хаця б нейкую чалавечнасць у дачыненні да вас праяўлялі, бо вы маці, якая проста чакала дачку з турмы і далей проста працягвала жыць у сваёй кватэры? Ну, ось мне спадабалася, як кажуць, ключавое слово нейкую. Нейкая чалавечнасць была. Ну, напрыклад, вось такі прыклад прывяду канкрэтны. Неяк раніца мяне разбудзіў тэлефонны званок і пачула ў слухаўцы. Людмила Владимировна, гэта доктар з Валадарскага СІЗА номер 1. Я адразу, конечно, закричала, мне стало дрэнна, што з Волею, што здарылася. Яна жывая, пакуль я кричала, не мог слова вставіць, а потым сказаў, успокойтеся, у Вольгі крывацёк, я вас вельмі попрошу, привязіце, калі ласка, таблетки такія заўтра. І назваў мне назву таблеток. Я кажу, але ж у вас заўтра непрыёмны дзень, як я передам, што я выйду, няхай дзяжурны патэлефануе, і я у вас іх збяру. Я села на подлогу, потым взяла себе в руки, побегла на благо таблетки. И, сапраўды, я пришла на Валадарку, дзяжурны патэлефанаваў, ён выйшаў. Ну, на выгляд такі сціплы, прыгожы твар, хлапец. І ён мне распавёў пра воленны стан, усё, забраў таблеткі, сказаў, зараз усё будзе ў нас добра. Ну, яшчэ такі некалькі прыкладаў я магу прывесці. Напрыклад, мяне вельмі здзівіў кантралёры прыёмшчыцы на Валадарскага номер 1 СІЗА. Пасля Жодзіна гэта ўвогуле для мяне было нават нейкім такім прыемным шокам. Перадачы забіралі вельмі акуратна, вельмі ветліва, ніколі нічога не пачула дрэннага. Калі нават штосьці не трэба было, альбо лішняе я взяла, альбо не тое, штосьці набыла, просто вярталі назад, казалі, не, гэта забаронена, калі ласка, забярыце. Ці, напрыклад, распакуйце цукерцы. У Жодзіна ў турме номер 8, калі выкладаеш усё на прилавок на гэтай прыёмнай,
то калі я щось, наприклад, не я першы час я ж гублялася, я не ведала, што цукеркі трэба распаковваць, ось, пячэнне тое ж. Шавралі просто твар нельга, забаронена, упакуйце як падабае. Я говорю, я не ведаю, чытайце. Ну, то есть вельмі ужодзіна паводзілі сабе кантралёры вельмі груба. Нават прычапіліся да мяне з пытаннем: а што у вас дачка так на беларускай мове толькі тут размаўляе ці і дома? Я говорю, ну, у нас беларускамоўная ўвогуле сям'я, у нас цудоўна, усе размаўляюць, і дома зразумелая справа. А потом я дайшла, говорю, ну, выбачайце, не ведаем мы кітайскай мовы, не вучылі мы яе. Можна будзем на сваёй роднай мове размаўляць? Меня ще здзівіла, што стаіць звычайна вясковая такая кабета, ну, ні твару, там, ні выгляду, ніякіх ні упрыгожванняў, і яна грэбуе беларускай мовай. Ну, да чаго трэба было дайсці рэжыму, да чаго трэба было усвядоміць людзей у класе, што беларуская мова — гэта забароненая мова, што гэта дрэнная мова, што трэба тлумачыць простому кабеце, простой, зусім простой, кажу яшчэ, што размаўляць на беларускай мове — гэта нармальна. Ну, таких больш выпадкаў чалавечнасці, шчыра кажучы, я не бачыла. Мяне, конечно, не білі, мяне не здзекваліся з мяне, не дайшло яшчэ ў іх да гэта, каб пенсіянерку так. Ну, але асабліва гэтыя допады, затрыманні, ператрусы, усе суправаджаліся холодным таким разліковым разлікам, і яны цябе не бачуць зусім. Яны робяць сваю справу, швыраюць, кідаюць і гэтак далей. А не заўважаюць, што ты стаіш, што ты просіш не швыраць, не кідаць, каб не пабілі. Ось. Ну, такой чалавечнасці вялікай я не бачыла. Не бачыла. Можа, это я толькі, можа, іншым больш пашанцавала. Мы не можам назваць рэальны лік палітзняволеных у Беларусі, так? Але ў кожнага ёсць маці, ёсць родныя, так? Это некалькі чалавек, якія весь час занятыя этой дапамогай, якія думаюць, якія пішуць лісты, якія пад такім жа ціскам знаходзяцца. Вот паводле вашых падлікаў, як шмат людзей цяпер такіх, як вот вы былі ў Беларусі, да каго прыходзяць у кватэры, хто вымушаны там недзе хавацца, кожны дзень чакаюць званка, знаходзяцца пад пагрозамі крымінальных справах. Як шмат людзей цяпер вот у такой сітуацыі жывуць пад такім прэсінгам? Ну, наколькі я ведаю па сайту, па нашаму, я была чальцом 2 сайтаў, нашай дзяўчаты, это гомельскай калоніі, і агульна такім сайце для палітзняволеных вызвалення. Ну, многія згубілі, скардзіліся, вельмі шмат скаргаў, многія згубілі працу, многія згубілі здароўе, многіх немагчыма жыць, бо прыходзяць і прыходзяць. Скардзіліся усе, з кім я мела кантакты, я магу гаварыць толькі за гэта, скардзіліся сапраўды на тое, што проста няма спакойнага жыцця. Не даюць ім жыць і ўсё. Вось, ходзяць, робяць ператрусы, чапляюцца. І вельмі мне прыкра, што зараз некалькі знаёмых жанчын, якія, як я тады 20, калі была затрымана, ужо зараз ідуць суды, ужо кагосьці пасадзілі. Я не магу зразумець, як так можна за тое, што падтрымліваеш роднага чалавека, за тое, што гатоў падзяліцца з ім апошнюю лусты хлеба, узяць і вось так вот арыштаваць і кінуць за краты. Гэта я не ведаю, да якой ступені жорсткасці, нечалавечнасці, антыміласерднасці павінен дайсці рэжым, каб так вось адыгрывацца і так гнаіць сваякоў родных. Гаспадарня Людміла, апошняе пытанне, якая дапамога вам патрэбная? Ну, карыстаючыся нагодай, я хочу падзякаваць, па-першае, за тую дапамогу і фундацыям, і беларусам нашым простым, якія на мне ў свой час аказалі, калі мне было надта цяжка, і калі я засталася сам на сам со сваёй бядой. Аказалася, што гэта не так, што сам на сам я не засталася, што знайшліся людзі, якія мяне вельмі вялікі дзякуй, шчыра ад мацярынскага сэрца, думаю, і ад усіх сваякоў палітвязняў,
што не пакідалі нас у тую цяжкую часіну. Ну, што тычыцца асабіста мяне, я думаю, што дапамога зараз найперш патрэбна менавіта тым людзям, нашым дзяўчатам, хлопцам, мужчынам, жанчынам, якія знаходзяцца за кратамі, медычная, прадуктовая, псіхалагічная, і іх сваякам. Бо таму вялікі дзякуй, але я думаю, я побач з дачкой, у нас все добра, і зараз яна мне дапамагае. Вось. Ну і яшчэ я хочу сказаць, што вельмі важна, каб чалавек у такой страшнай бядзе, при таких страшных рэпрэсіях не быў кінуты, не заставаўся адзін, каб не здарылася нешта непаправімага, нешта цяжкага. Бо вельмі важна, каб была гэта салідарнасць, каб яна прысутнічала. Гэта дае нам сілы жыць, выжываць і выцягваць за кратаў нашых родных і блізкіх людзей, якія пацярпелі за Беларусь, за бацькаўшчыну, за нашу. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Гэта была маці былой палізняволенай Вольгі Класкоўскай, Людміла Класкоўская. Я, Ганна Соуся, развітваюся з вамі. Заставайцеся са свабодай і ў бяспецы.